Мой самы любімы паэт беларускі Пятрусь Броўка. І, дарэчы кажучы, у гэтым годзе спаўняецца 120 год з дня яго нараджэння. І зараз я прачытаю верш «Чаму я гэтак вас люблю». Я не магу на вас забыцца. Вы ўсе са мной, як нават сплю. Не, вы скажыце, чаму я гэтак вас люблю? Бярозку тую, мнагаплачку, што ля бацькоўскага двара, і тую рэчачку-вушачку, якой далёка да Дняпра, і той лужок, дзе давялося брысці не раз між трыснягоў, і той гаёк з кашлатых сосен, якім куды да тапалёў, і тую утульную мясцінку, дзе мы пілі кляновы сок, і тую вузкую сцяжынку, што быццам жоўты паясок. Чаму ж лавіць лічу найперш я у нашай ціхай рэчцы рыб? Чаму, здаецца, прыгажэйшым мне ў нашым лесе кожны грыб? Чаму ласкавей дождж цярушыць і пах больш чуткі медуніц? Чаму адменны смак у грушаў, у сліў, у вішань, у чарніц? Я вас даўно пакінуў быццам, ды ўсе са мной, як нават сплю. Не, вы скажыце, за што я гэтак вас люблю?